Мэта накіравана рыхтаваць прадпрымальнікаў у Гомелі пачалі амаль 10 гадоў таму, калі на базе беларускага гандлёва-эканамічнага універсітэта ўпершыню прайшоў міжнародны чэмпіянат моладзі і прадпрымальніцтва. За мінулы час яго ўдзельнікамі сталі каля 3000 чалавек. Прычым шмат хто з іх потым адкрыў уласны бізнес. Павел Белавус з іх ліку. Сёння ён працуе ў сферы інтэрнэт-маркетынгу, дапамагае іншым рэалізоўваць тавары і паслугі з выкарыстаннем сучасных інфармацыйных тэхналогій. Каб утрымацца на гэтым рынку, прыходзіцца наведваць спецыяльныя курсы ў Маскве. Стартап-школа ў Гомелі – яшчэ адна рэальная магчымасць павысіць прафесійны ўзровень. Если хочешь чего-то взять, надо быть активным, вникать. И тогда можно чему-то научиться. А есть просто тип людей, которые приходят и ждут, что им что-то дадут. Нет, нужно самому брать и тоже что-то давать. Обмен должен быть всегда. И с этого, конечно, можно получить результат. Распрацаваць уласную бізнес-ідэю, сфарміраваць каманду аднадумцаў, установіць карысныя кантакты, заняткі са слухачамі стартап-школы праводзяць прадпрымальнікі са стажам, якія расказваюць не тэарэтычныя ісціны, а вучаць на прыкладзе уласных памылак і поспехаў. У кого-то есть деньги на старт, у кого-то нет денег на старт. У кого-то есть желание, но нет идеи, кто-то ищет идеи. У кого-то есть идеи, есть деньги, но не знают пути реализации. В принципе, лекция про... Ну, вкратце, естественно, про то, как вообще весь этот путь пройти от идеи до реализации. Стартап-школа – некоммерцийный проект. На первом посяджении со 110 человек прикладно четверть уже мой властный бизнес. Остатние только марить стать предпринимальниками. Студентка Белорусского гандлёва-экономичного университета споживецкой кооперации Юлия Марусова еще только на другом курсе, але свою будущую планую уже зараз. Сучасные студенты увогуле довольно значно адрозніваюцца от тех, кто учился у ВНУ еще 10-годия тому. Яны ведают, до чего им кнуться. Я как бы пошла туда для того, чтобы развиваться, чтобы узнавать какие-то новые идеи для себя, для того, чтобы выслушать предпринимателя, который имеет какой-то опыт уже в развитии в своем. Вот. Для меня было очень интересно и познавательно. На гэтым тыдні ў гомельскай стартап-школе для сучасных і будучых прадпрымальнікаў пройдзе другое пасяджэнне, пасля чаго жадаючых сфарміруюць групу для больш грунтоўнага вывучэння тэмы. У пачатку сакавіка ў гомельскай стартап-школе пачнецца першы інтэнсіўны курс заняткаў. Яго слухачамі стануць каля 20 чалавек. На працягу 9,5 тыдняў яны даведаюцца аб усіх асаблівасцях прадпрымальніцкай дзейнасці. Алексей Сінцяроў, Валерый Гапанько, Тэля Радыё Кампанія Гомель.